Старшыня гомельскага аблвыканкама Геннадзь Салавей сёння павіншаваў з днём перамогі ўдзельнікаў вялікай айчыннай вайны. З улікам таго, што падчас пандэміі састарэлыя людзі з'яўляюцца найбольш уразлівай катэгорыяй насельніцтва, у гэтым годзе традыцыйныя сустрэчы па месцы жыхарства ветэранаў замянілі на віншаванне па тэлефоне. За амаль гадзіну старшыня аблвыканкама пагутарыў з шасцю ўдзельнікамі вялікай айчыннай вайны. Франтавікі, партызаны і працаўнікі тылу падчас вайны яны знаходзілі у розных месцах, але іх аб'ядноўвае галоўнае, яны набліжалі перамогу. Аб заслугах гэтых людзей можна меркаваць па атрыманых узнагародах: ордэны чырвонай зоркі айчыннай вайны, медалі за баявыя заслугі і за перамогу над Германіяй. Нейкіх абмежаванняў па часе размовы няма. Геннадзь Салавей цікавіцца справамі, станам здароўя і праблемамі, якія неабходна дапамагчы вырашыць. І ў заключэнні шчырае віншаванне са святам, якога ў тым ліку без гэтых людзей просто не было б. Я прысоединяюсь к тем поздравлениям, которые сегодня звучат с наших телерадиовещательных каналов. И сегодня, конечно, в этот день замечательный, преддверии, мы желаем вам всего самого лучшего, потому что благодаря вам мы сегодня имеем вот такое светлое небо над нашей головой и спокойно можем работать.